Зноў загнаць спрабуюць у рабства, пазбаўляюць нас свабод. Мы ж даведаліся раптам, у Беларусі ёсць народ. Адкрыццё такое стала нечаканасцю для ўсіх, і змагацца з ім не ўстане 3% гнюсны псіх. Дурням мы далі работу, сцяг здымаць усю суботу. А калі прыйшла нядзеля, 3 сцягі ўзамен віселі. Ліхадзеем быць нялоўка, працы стала хоць шуфлюй. То трусы здымі з вярукі, то на станікі палюй. Адчаго ў мяне з рэжымам глыбіцца калізія? У няправільным парадку вешаю бялізну я. Ой, ляцелі гусі з броду, ды сказалі ўсяму зброду: не забудьте га-га-га, недалёка га-га. Промінь сонца залаты выглянуў за хмары, стаў у нашыя шыхты, нават змог змагарыць. Пра выяву 2 дыджэяў будзе кніга ды кіно. 100 разоў яе знішчалі, не знікае ўсё адно. Вам дыджэі перамен